Прывітанне! Сёння мы з вами паглыбімся ў аналіз адной, здавалася б, звычайнай вэб-старонкі. Наша мэта – знайсці ў ёй схаванае пасланне. Ну што ж, давайце паглядзім. І што мы тут бачым? На першы погляд, гэты допіс у блогу проста сцяна лічбавога шуму. Всё, як мы любім – баннеры, рэклама, менюшкі, знаёмая карціна, правда? І вось тут узнікае галоўнае пытанне нашага сённяшняга разбору. А што ж насамрэч хаваецца за ўсім гэтым візуальным хаосам? Якое пасланне спрабуе прабіцца праз гэтыя джунглі? Добра, каб знайсці гэты сігнал, давайце спачатку ацэнім маштаб, скажам так, шуму. І пачнем мы, вядома ж, з таго самага, усім знаёмага баннера пра кукі. Уявіце сабе, сайт запытвае згоду на перадачу асабістых даных больш чым 1000 рэкламных партнёраў. 1006, калі быць дакладным. Гэта ж проста ашаламляльная лічба. І яна, ведаеце, вельмі яскрава паказвае, з чаго мы пачынаем. Так, з шумам разабраліся. Цяпер давайце паглядзім, хто ж тут, так бы мовіць, аўтар. Хто стаіць за ўсім гэтым кантэнтам? Аказваецца, тут два ключавыя персанажы. З аднаго боку Ціря Жалас. Ён вядзе блог, збірае і афармляе тэксты. Але сэрца кантэнту, сам аналіз, належыць тэолагу Марі Ноэль Табю. Так што менавіта на яе думках мы і засяродзімся. І вось першы ж каментар Табю акунае нас у гісторыю з біблейскай кнігі дзеянняў. Там распавядаецца пра тое, як расла і пашыралася ранняя хрысціянская супольнасць. Даволі цікавы момант. Паглядзіце, якая тут выбудоўваецца лагічная ланцуговая рэакцыя. Усё пачынаецца з унутранай спрэчкі, яна перарастае ў пераслед звонку, гэта ў сваю чаргу прымушае людзей расхадзіцца, і ў выніку менавіта гэта і дапамагае распаўсюдзіць іх ідэі. Такі вось нечаканы паварот. І вось тут мы падходзім да галоўнай думкі сапраўднага парадоксу. Тое, што магло б стаць канцом супольнасці, яе найвялікайшае выпрабаванне, насамрэч, ператварылася ў рухавік для яе росту. Перашкода стала магчымасцю. Добра, з ростам супольнасці разабраліся. Але як жа камунікаваць свае ідэі? Асабліва, калі асяроддзе, скажам так, не вельмі спрыяльнае. Каментар звяртаецца да ліста святога Пятра, дзе ёсць вельмі канкрэтныя практычныя парады на гэты конт. І вось ключавая цытата, якую вылучае аўтарка каментара. Яна, па-мойму, выдатна перадае ўсю сутнасць гэтай стратэгіі камунікацыі. То бок, у чым сэнс? Не навязваць свае думкі, а жыць так, каб людзям самым стала цікава. Сведчыць у першую чаргу не словамі, а ўчынкамі. І ўжо потым, калі спытаюць, быць гатовым спакойна, з павагай патлумачыць сваю пазіцыю. Галоўная мэта не перамагчы ў спрэчцы, а выклікаць шчырую цікавасць. Рухаемся далей. І тут мы падходзім да, мабуть, самай глыбокай тэалагічнай часткі каментара. Размова ідзе пра нейкую унутраную крыніцу сілы, якую абяцалі вучням. Гаворка ідзе пра так званага абаронца. І тут вельмі важна правільна зразумець сэнс гэтага слова. Арыгінальнае грэцкае слово «параклет» азначае той, каго клічуць на дапамогу. Гэта не волен, які змагаецца за цябе. Гэта, хутчэй, заступнік, дарадца, можна сказаць, адвакат духу. Такім чынам, гэты дух праўды, гэты абаронца паказваецца як такі ўнутраны компас, як нейкая нязменная прысутнасць унутры чалавека, якая дае падтрымку і сілы, нават калі знешняга лідара ўжо няма побач. Ну што ж, мы прайшлі праз 3 асноўныя ідэі каментара. А цяпер давайце зробім поўны круг і вернемся туды, адкуль пачалі, да самой вэб-старонкі. Памятаеце, з чаго мы пачалі? З хаосу, з лічбавога асяроддзя, якое было створана, каб захапіць нашу ўвагу і, вядома ж, нашы даныя. Але калі мы прабіліся праз гэты шум, мы знайшлі нешта зусім іншае. Мы знайшлі вельмі выразнае паслядоўнае пасланне. Пасланне пра надзею, пра тое, як быць сведкам сваіх перакананняў і пра ўнутраную сілу. І гэта падводзіць нас да фінальнага пытання. У нашу лічбовую эпоху, як такія глыбокія, сур'ёзныя пасланні ўвогуле знаходзяць свой шлях?
Цікава, што гэты блог, ён жа адначасова і тое самае перагружанае асяроддзе, і прыклад таго паслання, якое ён нясе. Гэта спроба, не глядзячы на ўвесь шум, падзяліцца надзеяй. Адзін допіс за адным.